Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады снова встретиться с вами у телекавярни «Вечерний Витебск». Всем тоже говорю добрый вечер и приветствую тебя. Вітаю. Сегодня пятница Страстной недели, день особенный. Сапраўды, сёння Вялікая пятніца і вялікае свята, свята Вялікадня, якое будуць святкаваць усе католікі ўсяго свету. І таму гэта, як заўжды, ўжо такая традыцыйная, добрая нагода сустрэцца. Ну а с кем встретиться, я думаю, уже наши телезрители догадались, поэтому не будем откладывать начало этой беседы в долгий ящик, потому что, как всегда, остается еще много вопросов, которые хотелось бы спросить у наших гостей. Поэтому это «Вечерний Витебск», и давайте будем начинать праздничный выпуск. Сябры, як вы ўжо здагадаліся, традыцыйныя на святай сустрэчы ў нас з біскупам віцебскім Олегам Буткевічам, і таксама сёння ў нашай студыі вікарый парафіі Святой Барбары ў Віцебску Віталь Сапега. Добрый вечар. Добрый вечер. Хвала Христу. Хвала навекі. Ну і Іван ужо па сутнасці, ну не тое, што агучыў першае пытанне, але сказаў пра пятніцу, і напэўна з гэтага і варта пачынаць. Вялікая пятніца. Так, дзень сапраўды вельмі важны у нашым агульным святкаванні таго, што называем Пасхай, Пасхай Езуса Христа. І якраз Вялікая пятніца ёсць у пэўным сэнсе той кульмінацыяй, бо гэта дзень, калі Божы Сын, прыйшоўшы ў гэты свет на алтары крыжа. Да, ось той знак, вакол якога мы сёння, на якім мы канцэнтруем нашу увагу, на гэтым алтары складае ахвяру дзеля збаўлення чалавецтва, каб узнагародзіць нябеснаму айцу за нашыя правіны, за нашу нявернасць і такім чынам паставіць нас у справядлівай сітуацыі перад Богам. Важны момант справядлівасці, да, паняцце, дзеля якога мы шмат так сіл прыкладаем у нашым жыцці. Вось менавіта Бог, перад якім чалавек сваім грахом, сваёй нявернасцю паступіў несправядліва. Вяртае гэта такім чынам, што не карае чалавека, не ускладае на нас усю адказнасць за нашыя правіны, за нашыя грахі, але сам, стаўшы чалавекам, прымае на сябе увесь цяжар людской нявернасці. Ну і гэта ўжо той галоўны момант, знак Божай любові і Божай міласэрнасці. Бо трываем, свет існуе яшчэ па сённяшні дзень, дзякуючы менавіта гэтай міласэрнасці, якая і праявілася ў крыжовай ахвяры Езуса Христа. Ну і сярод трыдума пасхальнага, так званага, які распачынаем у Вялікі чацвер, у ўчарашняй літургіі, апошняй вячэры, праз пятніцу, дзе здзейснілася гэтая ахвяра. Ну і ў суботу, чакаючы на момант уваскрасення, вось якраз сёння перажываем гэты кульмінацыйны момант нашага збаўлення. Ну, Іван таксама нешта чытаў, што на гэтым тыдні ўвогуле нельга робить. Действительно, есть запреты, да, чего не рекомендуется делать. Ну, понятно, нельзя там сквернословить, нельзя веселиться, да, насколько это правда. Может быть... Касцёл звычайна прапануе чалавеку. І, вядома, строгих запретов нет. Так, мы... Ну, наконт сквернословіць, ну, па сутнасці, не толькі на гэтым тыдні, напэўна, рэкамендацыі ёсць. Добрая увага, бо якраз тут узгадаліся некаторыя моманты ўвогуле з запаведзяў Божых, якія нас абавязваюць не толькі ў часе Вялікага посту, заўсёды, але сапраўды вось гэты дзень у каталіцкай традыцыі з'яўляецца пятніца, Вялікая пятніца, днём сціслага посту. Да, то есть сапраўды ёсць абмежаванні у ежы, да, тое, што фактычна нас сілкуе, дапамагае нам дзейнічаць у гэтым свеце. Вось абмежаванні сапраўды ў гэтым кантэксце існуюць. Разом з тым, канешне, ось тое, што тут ужо было агучана, і тое, што датычыцца перадусім нашых маральных нормаў. Ну, час Вялікага посту – це час, який мобілізує нас асаблівым чынам на гэта звярнуць увагу, бо гэта, зрэшты, не толькі мае сэнс нейкі рэлігійны, гэта мае сэнс у дачыненні да ўсяго нашага жыцця. Да, бо тыя цяжкасці, клопаты, праблемы, якія ўзнікаюць у адносінах паміж людзьмі, яны проста вынікаюць якраз з гэтых момантаў маральных, а шырэй, скажам, духоўных. З духоўнасці вынікае, і на духоўнасці абапіраецца пазней усё жыццё чалавека.
Я, правда, сейчас подумал, может, я слишком придираюсь, когда там ищу информацию, чего нельзя делать или что нужно делать. Вот, Виталий, к вам прихожане обращаются с вопросами, как правильно к этому празднику подступиться? Для них это важно или, может быть, редко кто-то так дотошно подходит? Ну, звісно, звертаються, бо людей цікавість, направда, на самой справе глибіня, і добре, коли цікавість глибіня. Ну, я що пропоную сьогодні, беручи під увагу сучасний контекст, я, звісно, пропоную, що під час Великого посту зробити такий цифровий детокс. Особливо апошній тиждень, скажімо так, він такий особливий, бо ми так сьогодні, скажімо, щиро мало перебуваємо в тишині, у нас шмат інформації різних справ, які ми не поспіваємо, і ми такі живемо такої, видите, в такому суеті. І, справді, як криху спинитися, може бути, навіть у тишині побити, зустрітися з самим собою, ну і обов'язково зустрітися з Богом. Я сюди пропоную, звісно, ще взяти Біблію і менавіта все-таки зазирнуть у глибиню, в себе, у Слово Боже, бо Бог до нас промовляє про своє Слово. А ми вельми часто сьогодні так само у гэтай шматі інформативності, ми утікаємо від самих себе і вельми часто буваємо погублені. Ну і нема чого, скажімо, здивлятися, що сьогодні так шмат в углі таких расстройств ментальных, скажем, хвороб, бо человек не знаходит часу, а навіть и не хочет побыть в тишине где-то, как встретиться так само с самим собой. Ну, вы знаете, а я боюсь выключить, ну, условно скажу, интернет на неделю, потому что я потом вернусь в мир, который я не узнаю. Видите, я так само боюсь, я то само переживаю, и часом так само бачу некую такую залежность, яка появляется с часом. Разумеем, что мы все в неких сілках таких є старші і молодші. Але розумію, як важливо просто, каб не попасти в ці сілки, каб справді змагатися з цією залежністю, яка нам сьогодні всім погрожає. І тому не бояться просто, ну, скажімо так, зазирнути самого себе, бо можна, видите, ми, ганяючись за світом, можемо згубити самих себе, а це найгорше. Надо уделить більше времени себе. Свет, напевно, зменится, але ось варто досвідчити того, що ён якраз не зникне, коли ми нейкий час наберем на його певної дистанції, і він так буде йти своїм шляхом, але не зникне, але цей момент вельми важний для нас. Каб ми якраз у цьому світі, який нібито хочемо тримати під контролем, але часто губляємося в цьому світі. Ось каб не у їм, каб не розпилитися, да, каб себе не згубити, варто ось шукати щось сутне у самим собі. А для гэтага сапраўды патрабуем, як отец Віталій сказаў, такого часу быць сам насам. Не толькі з сабою, гэта, дарэчы, не такая простая рэч. Да? Бо можам заўважыць у сабе нецікавыя рэчы. Не вельмі прыемныя, скажем так. Так, і таму вось духоўнасць, яна палягае на гэтых адносінах з Богам. Да, тое, што нас непакоіць, тое, што нам не падабаецца ў нас саміх, нам лягчэй гэта прыняць і перажыць, калі мы гэта робім, абапіраючыся на той погляд, які мае на нас Бог. Ось разуменне таго, што ёсць нехта, хто мяне прымае, да, ось у чым мы кажам пра любоў увогуле, да, у хрысціянстве перадусім рэлігія любові. Любовь палягае на прыняцці чалавека такім, які ён ёсць. І гэта не толькі ў дачыненні да другога чалавека, у першую чаргу да самога сябе. Ну, а прынцып, які дзейнічае, якога нельга змяніць і адмяніць, мы маем любіць бліжняга як самога сябе. Ось тое, чаго нас вучыць Езус Христос. Ну і тут, каб не блытаць толькі ось этой любові да сябе з эгаізмам, бо гэта розныя абсалютова рэчы, ось любіць сябе, это азначае прыняць такім, якія ёсць, памятаючы вось зноў жа, што мяне такім, які я ёсць, да, прымае Бог. На гэтым ёсць ягоная, на гэтым палягае ягоная любоў. Вядома, ён не згаджаецца на мой грэх, на зло, якое я раблю, але прымаючы мяне, дапамагае мне пазней з гэтым справіцца. Ну і зноў ж вяртаемся да таго моманту быцця сам-насам, бо гэта той момант, калі мы можам з гэтымі справамі, ну, да іх прыглядзецца і з імі неяк сабе разабрацца. Таму, Ваня, не бойся. Ну, калі ты тыдзень пабудзеш без гэтых навінаў, ну, кардынальна наўрад ці, а калі кардынальна, дык ты і так даведаешся. Не страшце чалавека тыднем, пару дзён. Ну, я думаю, пачынаць трэба. Сюди варто додати, що треба часом споглядати на своє життя, такое з польоту птушки, скажімо так, більш масштабне. І завжди пам'ятати, що світ без нас крутився, і буде далі він існувати. А от себе, коли себе згубиш, коли не знайдеш
свою идентичность, не узмацнишь себе, ну, то это горшая ситуация, лишу. Ну, контролировать мир действительно сложно, но проще, не проще, но, наверное, еще сложнее научиться контролировать себя. К этому нужно идти Так все кажут, духовники всю жизнь. кажут. Так и говорят. Так все кажут, что можно, как и Наполеон вот сказал Калисте, что можно захопить полсвету, а себе одолеть. Это найгорше, найтяжейше вогуле. Мгм. Ну і ось ми так і підійшли вже до теми нашої сьогоднішньої такої основної випробування, тому що знов таки і випробування Христа на крижі, і ось до таких до чоловічих зараз може криху все ж таки звернемося проблему. Ну, час від часу у кожного здараються неякі у житті перешкоди, неякі тяжкості. І, звичайно, навіть ті люди, хто там не вірив, вони все ж таки у апошній там надії йдуть, звертаються до Бога. Але, як потім кажуть, а нема зворотної сувязі. Ну, допомога не приходить ось так, ну, не відбувається, що прийшов там у костел, да, зайшов у храм, помолився, проблема не вирішена. І випробування то ж і застається. Ось як з гэтым быць, ось як знов-таки тлумачыць прихожанам, там, вернікам про те, що, ну, так, напевно, не завжди павінна здарацца. Ну, першая рэч, про якую трэба памятаць, якая, ну, скажем так, прыходзіць на думку найчасцей у той момант, да, калі вось не атрымліваю адразу вырашэння той ці іншай сваёй праблемы, што, ну, гэтая праблема, яна не выйшла і не з'яўляецца Божым даром, скажем так, у двукосці. Тому що не Бог з'являється причиною, по-перше, гэтых наших бедаў. Ось розуміти, да, що якраз неверність чоловіка, то, що ми у вірі називаємо наступством граху, да, павадуе ось якраз гэтыя наши цяжкасці ў нашым жыцці, не толькі вакол нас, ну, перадусім у нас саміх. І другі момант, вера, ось знову ж, звісно, такі моменти, вони якби правокують, мотивують нас шукати такої допомоги, ось звертаючися до Бога. І вера не заключається тільки у тим, як, ну, отримати цю допомогу. Бог передусім, навіть покидаючи на нас то ці інше випробування, глядить криху з іншої перспективи. А не тільки в першу, може, чергу на вирішення тої чи іншої нашої біди, Бог глядить на стан нашої душі. Вирішити проблему, справді, для його, ну, не складає ніякої проблеми, тільки, ну, питання, що далі. Бо часто є так, що вирішаючи свою ніяку проблему, ми не зміняємо нашого життя. А гэта ёсць галоўнае, бо, зноў жа, паўтаруся, Бог глядзіць на нас з перспектывы якраз вечнасці, вечнага жыцця. Добра разумеючы, ведаючы, што наше жыццё, яно вельмі кароткае, часовае, разам з нашымі бедамі і праблемамі. Вось, але, як кажа нам Святое Пісанне, нішто нечыстае не можа ўвайсці ў Божае валадарства. І тому Бог, ось у гэтым ёсць праўда, што ён дапускае тыя моманты ў нашым жыцці, цяжкасцяў, каб яны, ну, дапамаглі нам пераасэнсаваць сваё жыццё, змяніць, калі ёсць на тое патрэба, яго накірунак. Ось. Ну і як гэта можам, ну, от, у сваім жыцці заўважыць тыя пэўныя цяжкасці, выпрабаванні, хваробы. А от тая самая вязніца, неаднойчы сустракаўся з такімі сведчаннямі, яны сапраўды дапамагаюць чалавеку, ну, адумацца. Штосьці, бо сапраўды маем часта, што змяніць у нашым жыцці. Ну і з іншага боку практыка, духоўная практыка людзей, якія ось, ну, дасягнулі пэўнага ўзроўню адносінаў з Богам, яны ўжо маюць цалкам іншы падыход да цярпенняў, да фізічных нават калецтваў сваіх, за якія цалкам не нарыкаюць на Бога, нават не просяць аб тым, каб Бог іх пазбавіў, але выкарыстоўваюць гэта як тую ж самую ахвяру, яднаючы яе, ось зноў жа, як сёння пра гэта разважаем, з ахвярай Езуса Хрыста, разумеючы, што такім чынам, ну, здабываюць пэўныя, ну, свецкай умовай, скажем, бонусы, да, ў духоўным жыцці. Да, выпрошваюць ласку, дапамогу, выратаванне душаў, скажем так, да, вось это цярпенне, цярпенне Хрыста, это тое, што вырвала людзей з пекла, з-пад улады злога духа. І Бог дазваляе нам мець у гэтым удзел. Вось у гэтым, зрэшты, заключаецца сэнс і эўхарыстычнай ахвяры.
так, католицькій традиції вакол ось Еухаристії ми будуємо все остатнє наше життя на офярі Єсуса Христа, з якою єднаємо наше терпіння, ну і з якої так само черпаємо ось ту моць. Прийняти, розуміти те, що відбувається в нашому житті. Ну і ось ще один такий важливий момент, який покинув нам Єсус, що про свою офяру він надав значення, сенс, тому що у нашому житті, ось тому щоденному, цього сенсу позбавлено. По-перше, наша смерть, ми ніяким чином її розтлумачити і знайти, навіщо вона існує. Да? Ну і так, як кожне терпіння, боль. Сенсу глибейшого у ім нема. І його знаходимо тільки у офярі Єсуса Христа, бо він праз це терпіння, навіть праз свою смерть відкриває для чоловіка перспективу вічності. Такий дар ми отримали у цій таємниці офярі Єсуса Христа. А ось, Віталь, коли звертаються, наприклад, ваші прихожані, не приходять, не ведаю, хтось там хоче, наприклад, з такого просто там працю поміняти, у когось там хвороба. І ось приходять потім, кажуть, не спрацьовує, не отримлюється. Ось усе одно, здається, там уже і на сповідь сходив, наприклад, да? Виконав, як там, ось ми тоді про сповідь робили, потім отець дає, як, не задання, да, після сповіді, а покуту, ось покуту. Епітемію, так звану. Все зробив, нешта нема контакту. Ну, видите, давайте поглядим больш широко на эту ситуацию. Мы сегодня кажем ввогуле, коли кажем про духовность, мы так само кажем, что духовность заключает в себе сталость духовность или зрелость, и так само психичную. Это значит, что треба адрознить, коли есть выпробование, а коли есть наступство неких моих выборов, скажем. Мои выборы завсёды мають наступство. Греховные выборы мають греховные наступства. Треба разуметь, где я маю вину некую, треба, видите, жить, скажем, усведомленно на этой земле, просто анализовать. А где Господь Бог, минует проводит нас про некие выпробования, чему проводит с любовью, как мы очистились, скажем, духовно очистились, поглыбили свою духовность или совесть с Господом Богом. Только минуто, коли вы кажете, что мы, Бог повинен вирішати наши проблемы, это такий подход споживецький, видите, эгоистичный. То самое, как в суженстве, разумеется. Не можем мы будовать отношения с іншим человеком, как повещать, что нам давал. Мы повинны давать так само и просто повинны радоваться один другим, скажем. Такая сутность, это зрелость у тым. И так мы ставимся до Господа Бога, что мы пребываем с Богом, хотим быть с Ним у радости и несчастья. И коли у нас есть выпробование, и есть некие наступства грехов, мы видим, что Бог завсёды, коли мы молимся, а минута зрелость так само у тым, что повинна быть сталая молитва. Это значит, что Бог завсёды узмацняє мою душу, что хтось меня завсёды любить, так, як ні один чоловік полюбити не може. Завсёды клопочеться, навіть незрозумілий спосіб для мене. А мудрість у тим заключається, що я по часі можу зрозуміти його кроки, ти відкриваєш його кроки в твоєму житті, але ти перебуваєш з Богом. І це сталость духовна, якою, зрештою, вельми рідко зустрічається. На самій справі це поговорки, як і русська, коли петух не клюнет, тому що мужик не перекрестится, там, польский на трогает до Бога. Это весь час повторяется, что у нас такая незрелость. А незрелость с Богом перекладывается на незрелость в отношении с іншим человеком. Давайте скажем еще раз, что сколько у нас сегодня разводов. Это то же самое. Все повторяется, все накладывается просто, что мы хотим брать и хотим, как вирішали наши проблемы, які мы вельми часто сами виноваты в этих проблемах. Бо не робимо відповідні вибори, не розуміємо, що є наступства. Ми живемо у світі причины и наступства. Есть причины, есть наступства, и треба это разуметь. Жизнь треба усведомленно просто. Ну а что делать в том случае, если Бог любит кого-то другого больше, чем тебя, и у другого все получается, а у тебя как-то не складывается, и как ты не молись, не проси, не обращайся, и все что-то не то, а у него благосостояние растет, и в семье вроде как все хорошо, со стороны глядя, конечно. Это мы про зайздрость так подходим. Как угодно это можно называть. Да. Да. Хтось пайшоў, это самое, да, вось, так само, есть такая проблема. Хтось може, з такого звичайного штодзённага, може есть все, что захоче. И худенький, стройненький ходить. А тут, разочек, нешта там булочку, лишнюю, и все одразу, да? І зайздрость бере. Ось як він так може? Ось до зайздрості, напевно, ми підійшли. Давайте, може, так криху глибіше глянемо, бо є такі духовні, справді, механізми.
І, до речі, коли поглядім на Біблію, у Біблію зазирнем, то бачимо, що праведники завсюди вони, мали такі випробування. Завсюди, хто хотів жити з Богом, умів випробування, об этом пише так само святий апостол Павел. Має випробування. Тільки, видите, є такий псалом, який каже, що один псалміст, так, він справді емоціонально, да звертається до Бога, а нема чого боятися емоціонально звертатися, ми люди, у нас є емоції, спочуття. І він каже, що ну, от у них діти тучніють, у них все добре, скажімо так, і якби у них все так виглядає добре. А Господь йому в кінці відомо, що це криху на емоціях, на афектах, а ось в кінці така, псалм кончиться таким від Господа таким отказом, каже, ти не гляди, що вони зараз тучніють, який буде їх кінець, каже. Який буде кінець просто. Коли прийде час, коли чоловік під кінець життя, вже під кінець життя буде такий момент, так святий каже, що він зрозуміє у ракурсі любові і Божих заповідей, духовних законів, як він прожив життя своє. Тобто, менавіта така, видите, це справді такий підман у тим плані, хто живий, духовно живий, то ми криху загубляємося, то кажемо, що тоді він спокушаний. Есть духовный свет. Он спокушан именовито, и сейчас будут некие такие выпробования, и про які человек узмацняется, очищается, для него есть шанс узрастать, скажем так. Видите, коли, скажем, у психологии так само, коли тривога, есть так само некий шанс, как человек анализовал свое життя и узрастал, скажем. То же самое, тут мы кажем про спокусы. А коли тебя никто не спокушає, і здається тебе, що все добре, ну, то это, так треба задати питання, ці добре у мене на самій справі? Да, треба задати таке питання. Але так само, скажем щиро, що коли нам збоку ми глядимо на іншим, коли у них все добре, давайте скажемо щиро, що це така ширма. Кожен чоловік переживає свої проблеми, і коли нам спокушається інстаграмом сьогодні, це великий підман, бо кожен чоловік носить які проблеми, і не у сім'ї, і у особисто, і у нашій професії, де ми працюємо. Завсюди не може бути, як у нас на землі все було так добре, скажемо. Але коли нема зараз, ну то може завтра бути. Нема з нами, з нашими близькими будуть. Це правда нашого життя. І треба цю правду життя приймати. И еще раз повторюсь, что Господа Бога мы не нагинаем до себя. Мы разумеем, что Бог схиляется до нас. И Он завсюду узмацняет душу, кажу своей практике, коли систематичная молитва, человек научился молиться, Бог завсюду узмацняет человека. Завсюду. А коли еще живе, старается жить, ну, виконувати Его законы, то менавіта його життя може, напевно, буде мати спокойное сумление, будет спать добре. Как по памяти заплатил налоги, спи хорошо. Спи спокойно. Ну і може, ще вертаючись до попереднього питання відносно того, що ось просимо Бога і не отримуємо. Рэчаіснасць выглядае так, што мы часта атрымліваем, можа нават гэтага не заўважаючы, тое, што нават яшчэ не папросім, і Бог нам гэта дае, мы вельмі часта проста можам гэта не заўважыць, мы часта гэта спісваем на тое, што нам пашчасціла. Вось. І вельмі часта, калі просім, як Езус кажа ў Евангеліі, з верай, да, калі гэта не перашкодзіць нашаму духоўнаму добру, Бог ніколі не адмаўляе чалавеку, і сапраўды цуды па сённяшні дзень адбываюцца. Вяртаючыся да, скажем так, пытання зайздрасці. Вось тут першая рэч, трэба пазбегаць заўсёды, у першую чаргу, той экзістэнцыяльнай памылкі, якая тут прагучала з вуснаў Івана Миколаевича, што Бог любіць некага болей, чым мяне. Правда ёсць у тым, што Бог любіць нас аднолькава і з той самай моцай найбольшага святога, як найбольшага грэшніка. Це першая правда, аб якой трэба заўсёды памятаць, што мы ніколі ні ў які момант, пакуль самі не, нават калі самі адвернемся, мы ніколі нішто не можа нас адарваць, як кажа апостол Павел, ад Божай любові, якую маем у Езусе Христе. З тым, што правда пра кожнага з нас, пра гэты свет, што мы ўсе розныя. Нема двух аднолькавых людзей. Існуе такая прыгожая прытча, а потым, што чалавек прыйшоў да Бога са сваім крыжам, ну і як звычайна пачаў наракаць, што Божа, змяні. Вось ён мне не пасуе, дай мне іншы крыж. Ну і Бог запрапанаваў, падвёў яго да лесу з крыжоў, ну кажа, ідзі выбірай. Ну і чалавек ось увайшоў у гэты лес, ну і адзін узяў крыж, паглядзеў за вялікі, узяў іншы, той за малы, і так вось хадзіў па гэтым лесе, і нарэшце ўжо выходзячы, узяў крыж, прымерыў на сабе, кажа, о, пасуе, гэта будзе мой. А пан Бог кажа, паглядзі на яго, кажа, так гэта ж твой крыж, якім ты прыйшоў да мяне. І тое, што мы маем у нашым жыцці, яно дадзена нам. Канешне, да, кожны крыж нічога прыемнага ў сабе не нясе,
Гэта заўсёды боль выпрабавання, але варта памятаць, што такі самы, але найчасцей, можа, яшчэ большы, чым у нас, мае кожны іншы чалавек. І больш таго, той, каму мы зайздросцім, які аб'ектыўна можа мець большай здольнасці, быць больш багатым, мець нейкую большую маёмасць, ён адначасова мае часта яшчэ і большыя праблемы, чым у мяне. Так і я іх не бачу, мы сваіх праблем нікому не паказваем, пераважна. Вось, і мы не ведаем гэтых праблем другога чалавека. Вось, пра гэта трэба памятаць. І разам з тым, да, не маючы свой крыж на плечах, але тое, што нас павінна ратаваць ад гэтай зайздрасці, ці кажа, ўдзячнасць. Маем імкнуцца заўважыць, але то свядома гэта зрабіць, дабро, якое маем у нашым жыцці. Да? Маем галаву, маем дзве рукі, дзве нагі, мы на гэтых нагах ходзім. Да? І гэта ўжо тое мінімальнае дабро, якога нам могуць зайздросціць вельмі шматлікія людзі, якія гэтага могуць не мець. Інакш кажучы, трэба памятаць, што ёсць вялікае войска людзей, якія мне зайздросцяць. Таму дабро, якое маю я, і якога я па прычыне проста прызвычаення да гэтага дабра яго не заўважаю. Мне здаецца, а як можа быць інакш? А вось можа быць. І шмат людзей мне могуць пра гэта сказаць, што слухай, ты цані тое, што ёсць у цябе. Ну, хочется же себя сравнивать с тем, что лучше, и стремиться... Ніхто не перашкаджае, але вось памятаючы аб тым, што я ўжо маю, мы не прыходзім, звычайна, ў гэты свет з голым нулём. Не? Заўсёды мы ўжо нейкі патэнцыял ўжо прыносім у гэты свет. Вось. І якога можа быць пазбаўлены іншы чалавек. Цаніць у першую чаргу, калі мы маем, разумеем, да, што мы не пакінутыя, што ў нас все ж таки мінімальнае, але гэта дабро ёсць, то не ўзнікае такога пачуцця ўжо цалкам адкінутасці і вось той беднасці, якая б мяне магла, ну, зусім в гэтым свеце знішчыць. Наш разговор меня натолкнул на мысль, вот такое понятие есть, ну, у людей светских точно, я не знаю, как к этому относится церковь, удачное стечение обстоятельств. Это... За это нужно поблагодарить. А если неудачное стечение обстоятельств, за это нужно винить себя? Как бы вы прокомментировали? Ну, есть еще одна... Это мы зноў до того, что гэта табе выпрабаванне. Да. Каб ачысціцца і стаць ну, просто вышэй. прозвучало в разговоре, я думаю, давайте уточним. Мне кажу, что да, Бог нахиляется, а тут трэба подтягнуться. Он хочет просто подтягнуть нас, как мы возрастали, дозревали, как мы были высшие, лепшие, ну, скажем, чистейшие. Бог великий педагог. Перашчырашчы яшчэ ад адной памылкі, хацелася б у гэтым моменце. Вось у нас, ну, маем такую натуру, у кожнай сітуацыі, асабліва для нас непрыемнай, мы аўтаматычна пачынаем шукаць вінаватага. Хто вінаваты? Тое, што было ў габрэйскім народзе, да, такі выраз добра нам знаны, шукаць казла адпушчэння. Да, это такім чынам адпускаліся грахі ў габрэяў. Да. Людзі збіраліся разам, вызнавалі свае грахі, святар, сімвалічна складаў рукі на казла, да, яго выганялі на пустыню. Да, ось мы гэта вельмі часта робім і памыляемся, бо мы найчасцей не знойдзем вінаватага. Не знойдзем і проста абвінавачваем, скуль узнікаюць нашы спрэчкі, мы абвінавачваем чалавека беспадстаўна. Гэта вельмі балюча. Нават калі мы на месца гэтага казла ставім самого сябе. І гэта памылка, і гэтага рабіць нельга. І таму, калі нам пашчасціла, да, заўсёды трэба за гэта падзякаваць, бо з пункту гледжання веры гэта дзеянне Божай прадбачнасці заўсёды. Выпадковых сітуацый у свеце няма. Адна рэч. І калі пашчасціла са знакам мінус, проста гэта прыняць. Заўсёды можам так попытацца... І зноў падзякаваць як за урок. Вельмі часта. Так. І людзі духоўныя, яны патрапіць падзякаваць нават за тое, што вось, ну, здарылася штосьці непрыемнае, ужо радуючы з таго, што магло быць і яшчэ горай. І так бывае. Вось, тому гэтай удзячнасці сапраўды нас шмат у якіх сітуацыях ратуе. Ну, але негатыўныя гэтыя моманты, так, іх вельмі шмат у нашым жыцці, іх проста трэба перажыць.
З Божай дапамогай, зноў жа, памятаючы, што не я адзін у гэтым свеце такія цяжкасці перажываю, зноў жа памятаючы, што шмат людзей знаходзяцца яшчэ ў горшай сітуацыі ад мяне. Вось, і гэта нам дапамагае тады вось зноў жа нашай думкі, чаму так ёсць, ну, бо хтосьці мяне ўсё ж такі атуляе сваёй апекай, да, што гэтае Божае вока, яно ёсць над кожным чалавекам, у тым таксама надо мной. А вось отец Віталій нам добра такі тон задаў цифровым дэтоксам. Вельмі І вось, актуальна. так, актуальна. І сапраўды, вось, спажывецкая культура. Зараз, ну, вельмі шмат спакусаў, і вось гэтыя спакусы, матэрыяльнай каштоўнасці, яны нараджаюць яшчэ больш, напэўна, і зайздрасці паміж людзьмі, нават, ну, гэта бачна і сярод дзяцей, падлеткаў у школах, там уже, напэўна, пытанне больш да бацькоў, калі хто там ужо можа сабе дазволіць ужо дзіцёнку малому там забабахаць класны там тэлефон, а ў кагосьці там яшчэ кнопачны, ну, таму што, ну, нельга, яны выхоўваюць па-свойму, і, напэўна, гэта ўсё ж больш правільна. Это же было всегда, во все поколения. Так, ну, гэта было заўжды, гэта было і ў тыя ж 90-е, у кагосьці джинсы Мальвіна, а у кагосьці, ну, не ну, і раней таксама гэта было. Ну, вядома, але мы зараз пра наш час, таму што зараз, скажем так, магчымасць усё набыць, яна больш пашыраная. І тое, што зараз мы, ну, для нас гэта такая штодзённая, абсалютна руцінная штука, якую мы можам набыць лёгка, калісьці гэта быў дэфіцыт. І вось, і зараз вось у гэты час, калі ўсё можна набыць, змяншаецца каштоўнасць, па-першае, гэтых рэчаў. І вось што з гэтым рабіць? Вось гэта спажывецкая культура, таму што спакусы ўсё больш, і матэрыяльных вось гэтых рэчаў, іх сапраўды ўсё больш, таму што нават той же цифровы дэтокс, все больш з'яўляецца гаджетаў, здаецца, яны табе паляпшаюць, спрашчаюць недзе жыццё, там, ну, і навігатары ёсць, і тое ёсць, і тое ёсць. Але вось як не заблукаць, і сапраўды вось гэту каштоўнасць іх змяняецца. Гэта проста ўжо, ну, настолькі руціннае, штодзённае. Ну, дозвольте, я так откажу вам с духовного и психологического пункта гледжання. С духовного это значит, что, скажем, что Господь Бог бесконцы, и Он как бы нас створил, так как каже Августин Святой, для себе, скажем. Ну, это не эгоистично для себя, как мы были с Ним в реляциях, относинах. То есть, когда Он бесконцы, когда мы без Бога, то у нас открывается эта бочка без нас, скажем. Мы не можем насытиться, скажем так. Нема насыщения. И вот именно человек весь час, ведомо, что капитализм, скажем, то, что мы живем сегодня в такой ситуации, что весь час треба что-то продавать и куплять. Человек находится в таких селках, таким подмане, скажем так. И мы попадаем, становимся невольниками этого всего. И человек, который, открывая Бога, открывая особу, он разумеет, что мы знову вертаемся до споведи, до Евхаристии, до практикования веры. Господь Бог, открывая, показывая больше каштовности, скажем так, открывается інший свет, скажем так, и дає нам силу, называем слово ласку, как менавіта обмежевать это, как не стать невольником, скажем. И это вельми важно. И другое, коли мы поглядим с пункту гледжання психологічного, то давайте скажем ще раз, что треба жить усведомленно сьогодні. И психологи весь час так закликають. Жить усведомленно, анализовать ситуацию. То есть потребно це, не потребно. Что это принесе, дасть моє життя. Ну и человек, який починає жити усведомленно, знаходиться тут і зараз, скажем так, і більше аналізує своє життя, і приглядається до свого життя, ну, повинен прийти до висновы, що речі повинні йому служити, але він не повинен служити речам, скажем. Так, вот таким пункту гледжання і ракурсі я хотів би сказати. Да. Сапраўды, як кажуць, што трэба любіць чалавека і выкарыстоўваць рэчы, не наадварот. Ну і тут яшчэ важнае пытанне ва ўсім гэтым, это так, усведомленасць, але і контроль над сваімі пачуццямі і жаданнямі. Сапраўды, з такім косвенным пацверджаннем наяўнасці духа ў чалавека, бо дух ён не мае межаў. Так, это наши жаданні, у якіх межаў таксама няма. Выдавалася б на сёння заспакойныя, заўтра яны ўжо маюць пашыраныя межы. Прабачце, скажу, што нам распаливают специально гэта все. Так, вядома, бо на гэтым будуецца бізнес, так, бо калі гэтага не купіць, так, то хтосьці не разбагацее. Таму вось умець абмежаваць гэтыя жаданні, якія сапраўды, чаму яны такія часта у нас бескантрольныя? Гэта вера на хрысціянства вельмі
тлумачыць вельмі проста. Гэта наступства першароднага граху. Натура, якая выйшла з-пад кантролю нашага розуму. Тое, аб чым цудоўна пра гэта кажа апостол Павел у другім пасланні да Карынцянаў, 12 раздзел. «Бедны чалавек, хто мяне вызваліць з майго цела, я бачу добро, хачу добра, да, я ўсё ж такі выбіраю часта зло. І не я гэта раблю, робіць грэх, інакш кажучы, сапсаванасць, якая ёсць ува мне». І вось якім чынам скантраляваць. Таму сапраўды, калі чалавек ва ўсёй гэтай сітуацыі адкідае духоўнасць, я не ведаю, што рабіць. Якім чынам, якія рамкі. Ну так, тады, як гэта кажа пра гэта анархізм, што межы чалавека устанаўліваюць межы другога чалавека. Ну, у пэўным сэнсе дамова, але што рабіць з унутраным светам? Да, ось тыя жаданні, якія таксама ў пэўным моманце, чаму гэта небяспечна, бо вельмі хутка можна патрапіць таксама ў залежнасць. Да, і сёння кажам не толькі пра алкагольную ці наркатычную, да, залежнасць ад гульняў, напрыклад, да, ці тых самых, той самай ленты. Да, сёння, як ужо не маеш тэлефона пад рукамі. Шапаголікі зараз. Вось таксама, гэта на гэтым абапіраецца. Таму духоўнасць, памяць пра тое, што не ўсё, і праблема ў чым, што маючы гэтыя жаданні, калі мы спрабуем іх запоўніць нейкімі рэчамі матэрыяльнымі, якія заўсёды будуць абмежаваныя, чалавек заўсёды будзе незадаволены. Заўсёды будзе незадаволены, бо гэта вось абмежаванасць рэчаў матэрыяльных, яна будзе нас непакоіць, нас увесь час будзе чагосьці не хапаць. Вось, і таму заспакоіць вось бязмежнасць людскога духа можа толькі штосьці не абмежаванае, а гэтым з'яўляецца Бог. Таму, як казаў святы Францыск, у свой час яшчэ кажа: «Бог мой і ўсё маё». Жыў, ну, вось па сённяшніх мерках, як, скажам, бяздомны чалавек, вось, але быў самым шчаслівым, бо тое, што меў у чым патрэбу, меў гэта заспакоены быў, але быў шчаслівым з таго, што вось рэальна жыў духоўным жыццём, жыў паяднаны з Богом. Желание разбогатеть – это плохое желание? Когда у меня есть деньги, я могу обеспечить свою семью, и это добро. Когда у меня есть деньги, я могу вложить их в какие-то важные, допустим, медицинские исследования и спасать людей. Когда у меня есть деньги, я могу жертвовать их на благотворительность. Когда у меня есть деньги, я свободен, независим и могу себя посвятить всему чему угодно, хорошим, добрым делам. Мне не нужно думать, каким способом там, себя обеспечивать и так далее, в том числе, может быть, там, иногда не совсем легальным. Богатство – это же здорово. Разом з тым, тое, што казаў Езус, цяжка багатаму увайсці ў Царства Нябеснае. Чаму? Ось тут прагучаў вельмі добры прынцып. Калі я сапраўды карыстаюся, маю гэтае багацце, але выкарыстоўваю для добра іншага чалавека. Ось то, калі ласка, яно ніколі... Само жаданне, да, штосьці зрабіць лепшым у сваім жыцці, яно не з'яўляецца чымсьці дрэнным. Абсалютова. Толькі вось небяспека ў тым, што мы вельмі часта гэта абмяжоўваем уласнымі выключна патрэбамі, не звяртаем увагу на патрэбы іншага чалавека. Ну, я думаю, что треба брать под увагу и свои потребы. Напевно. Треба все клопотиться. Только мы вертаемся из нож, я, здається, уже сказал, что ті гроші мне служать, ті я невольник этого багаття, скажем. То есть, естественно, менавіта питання, чому воно повинно, бо це нічим древним не з'являється на справі, бо у нас є можливість узрастати, клопотиться, познавати світ, розширяти, скажем так, свою свідомість. Це все чудовно, і легше харчуватися, чому не, скажем так, все це нормально. Только менавіта все питання ці із ножа я не закриюсь егоїстично тільки для себе. Тобто треба клопотитися об себе, я не закриюсь, не зачинюсь, скажем, і не буду бачити ближнього свого. Це от погроза, бо ми так створені, усімогутні, як не жити для себе. Ми так створені. Ми створені, як давати, як ось виходити в керунку когось ближнього нашого, і нам це приносить радість. Так. Ну і конкретний адказ на гэта пытанне дае нам Євангеліє, знаная притча, приповість Єсуса Христа про багатого чоловіка і Лазара. Ну, Лазар, бедный чоловік, який жив під дверима дому багатого чоловіка, який щодня собі банкетував, ні в чому собі не відмовляв. Ось, ну, і ця ситуація після їх смерті радикально змінилася. Ось, ну і якраз эта приповедь показывае, што не праблема была ў тым, што чалавек сабе карыстаўся з гэтага жыцця, але што не звяртаў увагу на патрэбу чалавека, які быў побач.
Ось, калі гэта разумеем, калі гэта, скажем так, берем пад увагу, то няма праблем у тым, што я чагосьці маю больш у жыцці. Але разам з тым трэба памятаць, што большы набытак, большая маёмасць, яна пераважна яшчэ мае за сабой і большую адказнасць і нясе часам і клопат, так, сапраўды. Еще больше соблазнов порождает. Да, Ваня, просто ты якраз ось сказаў пра тое багацце, якое як сродак палепшыць свет, да. так, палепшыць свет і зрабіць лепей і іншым, не толькі сабе. А вось як рабіць, зноў-такі мы ўжо неаднойчы сёння казалі пра сацыяльныя сеткі, зараз такі, напэўна, гэта ўжо адзін, можна сказаць, са спосабаў шаканства, напрыклад, як гэтыя ўсе мошеннікі, якія ў соцсетках абвяшчаюць пра сваю, напрыклад, хваробу, няшчасны выпадак, і, напрыклад, вось дапамажыць, але не проста грошы пералічыць, але вось я займаюся тым, набудзьце ў мяне грэчы, нешта вяжу ці яшчэ што-небудзь, а потым высвятляецца, што ўсё з гэтым чалавекам нармальна, у яго ўсё добра, просто ён вырашыў такім чынам зарабіць грошаў, і зараз гэта штодзённа можна з гэтым сутыкнуцца, калі вось апелююць вось гэтымі, казалось бы, святымі нейкімі паняццямі, здароўем і блізкіх, і сваім, але вось гэтае маральнае пытанне. А потым у людзей суадносна зваротны бок гэтага. Людзі, тыя, хто можа дапамагчы, яны дапамаглі, у іх з'яўляецца недавер ужо. А як ты праверыш? Праходзіць нейкі час. Вось як з гэтымі сітуацыямі разруліць усё? Сапраўды, у свеце у нас ўсё больш такого недаверу, бо сучасныя людзі перайшлі такія межы, мы кажам, чырвоныя межы, і асабліва гэта цяжка людзям, якія выхоўваліся раней у Савецкім Саюзе. Это сапраўды вельмі цяжка, мы бачым. Але мне здаецца, што на самой справе рабіць дабро, гэта яшчэ трэба напрацавацца. Бо каб рабіць дабро, павінен быць абавязкова маральны аспект. Ведаеце, нам часам лягчэй штосьці хуценька даць і адчапіўся. І адчапіся, я скажу. А вельмі часта мы такім чынам проста паглыбляем праблему. Напрыклад, я кажу часам так канкрэтна, лепш купіць, можа, лапату проста чалавеку, каб ён нейкі навык у него набыў у сваім жыцці, навучыўся працаваць штосьці, зарабляў, бо больш радасці, калі мы зарабляем, дзелімся, это ж лепш, скажем, чым ці даюць увесь час. І менавіта гэта паталагічна, калі хтосьці увесь час кажа, што дай, это ненармальна і незрэло, скажем. Тому менавіта маральны аспект, он вельмі важны, вельмі сур'ёзны. Тут трэба думаць, на самой справе, як дапамагаць, трэба думаць, гэта нелёгка, бо дапамагаючы мы просто можем пашкодзіць іншаму чалавеку. Просто пашкодзіць. І я заклікаю, аб гэтым казалі шматлікія святыя, святая Тэрэса, маці з Калькуты, казала, што калі даеш грошы, она кажала, павінен спацець з твоих руках, это значит, што сэнс у тым, што трэба тут крыху надумацца, падумаць, скажем так, што як дапамагчы. Але часам бываюць сітуацыі, што трэба просто так, нават беручы пад увагу сітуацыю, накарміць чалавека, не гледзячы на тое, што, можа, он цябе ашуквае. Так праявіць міласэрнасць, бо памятаем, што дапамога гэта патрэбна ў першую чаргу нам, людзям, каб наша сэрца было жывое. Вось так. Разрулілі. Гэтае пытанне разрулілі. І вось, напэўна, такое ўжо будзённае пытанне, таму што, вось Вялікдзень, вялікае свята, і ў кожнай мясцовасці, у кожных раёнах, вось пра гэта, можа, мы і казалі, ёсць свае традыцыі святкаванняў. І хтосьці, вось, Іван, мы калі таксама вандравалі, вось па вобласці, на здымках былі, напрыклад, вось Вялікдзень. Хтосьці ў некаторай мясцовасці ідуць зноў-такі на могілкі. Хтосьці кажа, ёсць радуніца, гэта як Вялікдзень для памерлых. А хтосьці кажа, не, мы вось нашы хадзілі 100 гадоў на могілкі, і мы будзем хадзіць. Вось як тут казаць? І калі ты не пайшоў, з боку сваякоў пачынаецца, калі ты ім сказаў, вось ёсць асобныя даты, на якія дзяды, я не пайду, а табе потым прад'яўляюць. Ты што это парушаеш традыцыі? Што тут рабіць? Мне здаецца, што важна, мы казалі сёння пра праблемы ідэнтычнасці, то, што мы сёння вось пра такі уплыву цифровізацыі, такой святлівым жыцці, мы просто вельмі часта не сустракаемся самі сабой, у нас праблемы з ідэнтычнасцю, бо мы баімся сябе выражаць і казаць не, так, не, скажем, быць самім сабой. Мне вельмі важна тут такі аспект, не баяцца быць самім сабой. То есть я маю такую думку,
І навіть на мене ціскаються родні, близькі. Ну, я так маю право мати таку думку. Видите, навіть часом, коли чоловік каже, що він атеїст, він має право бути атеїстом. Це його думка, скажімо так. Я приймаю його такий вибір, скажімо. І тут так само, коли ми міцніші будемо внутрі, переконані, скажімо, з якими принципами, бо, видите, ми сьогодні живемо такі, коли люди не мають принципів, або все так розмито, невідомо, то це нас просто ще більше зміцняє, і таким чином виражаємо, ми кажемо, виражаємо своє «я». Приймається, не приймається – ваша проблема. Ось, ну і тут, звісно ж, знову ж питання віри, глибині нашої віри. Бачите, традиція – це те, що сподорожничає вельми часто нашим відносинам з Богом, але, на жаль, часом здарається так, що вона становиться оderваною від відсутності віри. І для нас більше значення має, наприклад, час, коли ми святкуємо це свято, да, або тут це свято є, того свята нема. Ось. І це вже те, що ну, не адлюстроўвае сутнасці нашай веры. Таму, калі ўзнікае спрэчка, то варта бліжэй прыглядзецца, ці ёсць прадмет увогуле, ці варта прадмет гэтай спрэчкі, каб паміж сабой дзесьці круціцца ў той ці іншай справе. Вось. Таму, калі чалавек жыве сапраўды верай, калі прымае тое, чаго навучае Jesús Христос, памерлыя ці в першую чаргу патрабуюць нашай малітвы. Яким чынам ці это адбудзецца на могілках. Вядома, што цела таксама патрабуе сваёй павагі. Ну і з другого боку, каб павага да гэтага цела, памерлага цела, не была праяўленнем такого язычніцтва ў пэўным сэнсе. Таму тут трэба таксама глядзець, ці гэтая традыцыя сапраўды вынікае з маёй хрысціянскай веры, ці з'яўляецца нейкім наступствам, скажем так, нейкіх там язычніцкіх, скажем так, яшчэ традыцый, якія дзесьці могуць быць жывымі ў нашым жыцці. Таму ў першую чаргу для нас чаму важна у веры пазнаваць Бога, чытаць святое пісанне, там, дзе мы знаходзім гэтую непасрэдную праўду ўжо пра тое, у што мы верым, каб пазней вера не становілася такім пунктам разладу паміж людзьмі. Слушайте, затронули такую тему. Мы ее в этой студии уже когда-то обсуждали с разными представителями и с другими конфессиями тоже. Если кому-то сказать за границей, что у нас на кладбище можно что-то даже съесть, и это часть традиции, нужно будет очень долго объяснять, что ты имеешь в виду. Но действительно это есть. Радуница, да, праздник, который у нас огромное количество людей приходит на кладбище и так далее. Вообще в христианской традиции это есть или как вы к этому относитесь? То, что винать на кладбище едой, а потом начинается алкоголь, и заканчивается это все... это амаль что пикник уже, а там уже еще посидели, а там уже и шумел камыш затягнули потом. И такое тоже, бывает. Бывает. Я сабе некалі тлумачу гэта такім чынам, што ось такая традыцыя, якая не цалкам не звязаная з навучаннем, з евангельскім, это просто ў пэўным сэнсе, глядзіце, я таму не дзіўлюся, бо 3 пакаленні, амаль 70 год атэізма магло змяніць штосьці ў нашым разуменні, ў падыходзе нават да гэтай праўды пра альбо жадання нейкім чынам звязацца з тымі, хто ўжо зышоў з гэтага свету. І таму гэта ў пэўным сэнсе такое дэфармацыя пэўных хрысціянскіх традыцый. Я сабе той час тлумачыў алкаголь на могілках. Чаму памянуць, абавязкова мусіць быць алкаголь. Так, Христос падчас апошняй вячэры таксама ўжываў віно. Але для таго, каб яго пераўтварыць у сваю кроў. Бярыце і піце, гэта моя кроў новага запавету, гэта чыніце на ўспамін пра мяне. Але гэта не азначае выпіць алкаголь на могілках за памерлага чалавека. Мы тут кажам у хрысціянстве пра эўхарыстычную ахвяру, ахвяру Jesúsa Христа, якая і абмывае душу памерлага з яго грахоў. Тому все ж таки это мае быць малітвай, нават на тых самых могілках, свеча, якую запальваем, якая ёсць знакам гэтай малітвы, тое, што сапраўды ёсць дапамогай для душы памерлага чалавека, які для сябе ўжо нічога не можа зрабіць, бо там ужо вера знікае.
Чалавек стаіць перад фактам існавання Бога і можа разлічваць толькі на нашу малітву. Дазвольце, я крышку дадам. Но, видите, трэба зразумець ввогуле нашы карані. Бо нашы продкі – это людзі былі веруючы на самой справе. І заўсёды в нашых землях быў моцны культ з продкамі. І гэта не здарма быў моцны культ. Менавіта людзі разумелі, што продкі нам дапамагаюць. І гэты моцны культ менавіта таксама увасабляе гэта ежа. Бо ежа – гэта што такое ежа? Это злучение с померлыми, как мать кормит дитя, например, разумеете. И при этом еще часом повторялись некие магичные словы, скажем, вот звертались, лечилось, что продки нам дают силу, скажем. И у нас это моцно. И дякую Богу, что есть. Просто мое меркаванне такое, что менавіта в наших землях свой час, свой часовне адбылася моцная хрысціянізацыя менавіта. І гэтыя паганскія элементы язычніцкія, они засталіся. Просто справа тым, што людзі робяць, но они не до конца ведаюць, што робяць. То есть это был ритуал, у якім был сэнс. А зараз есть ритуал, якого бы сенса нема, перетворился такой, ну, так делала бабушка, прабабушка. Да, в этом был сенс, скажем так. Тому христианство, вы зверните увагу, что ось мы на деды, и ось мы вспомину всех померлых. То есть это не здарма такое христианство вошло в это язычніцкія культы, але вот так перетворилось цалком, скажем так, но, на жаль, не адбылося, скажем. Як Сёнз біскуп сказал, мне это важно, заўсёды померлым уже не трэба ежа, патрэба наши молитвы, то есть духовная падтрымка, бо это уже іншае вымярэнне, іншы способ жыцця. Тому менавіта, ну, мы павінны, ведаеце, не асуджаючы прыняць людзей, скажем, што не робяць, але з разуменнем просто, адкуль гэта якія карані, скажем так. Ну і пры нагодзе, калі ёсць такая магчымасць просто патлумачыць, што все-таки нават сёння этычна дзесьці добра памінуць дзесьці ў адпаведным месцы, скажем. Ну і зноў такі яшчэ і вось гэтыя у нас і так ужо пластыка столькі на планеце, што ўжо нават калі едзеш і глядзіш на храмах таксама заклікі ад святароў, каб не цягалі вось гэтыя пластикавыя кветкі, потому что, ну, гэта просто смецце. Згодны? Ну, они стоят дольше, они вид внешне сохраняют. Это конкретные аргументы конкретных Ты меня не пераконваешь зараз? Я тебя не переубеждаю, я просто озвучиваю то, что... Да, ну, коляска. Ну, символика, передусім, конечно, живой кветки, да, так і той самий символіка свечки запаленої, знак життя, у якої віримо. Да, приносячи живу кветку, ми віримо в те, що тіло, вернувшися до землі, до праху, з якого було створено, але душа, вона вертається до Бога. Ми віримо у існування цієї живої душі і ось якраз виказуємо таким чином, ну, нашу любов, спогаду до того близького нам чоловіка, який вже одійшов з цього світу. Я должен еще всем телезрителям озвучить, для тех, для кого это может быть новости, кто не очень внимательно следит за программой нашей передачи. У нас осталось буквально несколько минут до того, как мы попрощаемся. Так вот, в субботу, 4 апреля в 21:00 будет прямая трансляция пасхального богослужения из Лепеля. Впервые трансляция будет оттуда, из костела Святого Казимира. Это была ваша идея. Объяснитесь, пожалуйста, почему оттуда, и я уверен, что все наши... Ты ж там был. Ну, да, место красивое, но я не знаю, может быть, есть еще какие-то причины. Так, і в этом году парафія святкує своє 450-годдя, з доброї нагоди, каб, скажем так, зазначити те місце. Ось, ну, і сам костьол утульний, який у певному сенсі пережив, як шмат наших святиняў, у воскресення. Да, значение это вельмі прыгожае месца, якое прываблівае таксама шмат і турыстаў, ну і для вернікаў это вельмі, скажем так, месца, якое далей выконвае сваё заданне, сваю функцыю, дзе яны яднаюцца з Богом, дзе складаюць сваю ахвяру, удзельнічаюць у ахвяры Езуса Христа. Тому я думаю, што это добрая нагода, каб вось, ну, распавесці пра гэтае месца. Ну і традыцыйна на заканчэнне, напэўна, Ксёндз біскуп, вы вырашыце павіншаваць вернікаў. Напэўна, з вялікай прыемнасцю хачу выказаць свае шчырыя віншаванні са святам у воскресенні Езуса Христа, пажадаць супакою. Воскресны Христос, першае слово, яке скіраваў да сваіх апосталаў, спакой вам. І пажадаць, каб гэты спакой быў сёння ва ўсім свеце.
каб святкаванне перамогі Езуса Хрыста над грахом і смерцю спрычынілася да спынення трываючых канфліктаў у свеце. Але перадусім пажадаць гэтага спакою у вашых сэрцах, у вашых дамах, пажадаць надзеі, радасці і той взаемнай любові, якой вучыць нас у воскрослы Збаўца. Са святам усяго самага найлепшага. І вас са святам. Дзякуй за сённяшнюю сустрэчу і за вельмі цікавую размову. Дякую вялікі. З Богом. На этом мы с вами прощаемся, но в завершении программы еще будет музыкальный номер особенный. Но на сегодня это все. Всего доброго, пока. Я один у кватэры ёсць крэсла і стол. Я мару ісці, толькі ж як і куды. Божа, дзе ж ён твой светлы анёл? Хай ратуе мяне ён ад згубы і бяды. Абдымі мяне з літасцю, светлы анёл. Ты гані злую цемру далеч далей. Дай пабачыць адзенне, што снега бялей. І пабудзь, калі ласка, хоць трохі са мной. Светлы анёл, светлы анёл. І пабудзь, калі ласка, са мной. Светлы анёл. Я чакаю цябе, мой Збаўца, мой гость. Сам бачыш, няма чаго бачыш, што ёсць. Я пачуць цябе прагну, ты мне раскажы, што за доля вісіць на драўляным крыжы. Абдымі мяне з літасцю, светлы анёл. Ты гані злую цемру удалеч далей. Дай пабачыць адзенне, што снега бялей. І пабудзь, калі ласка, хоць трохі са мной. Светлы анёл, светлы анёл. І пабудзь, калі ласка, са мной. Светлы анёл.